хорошо-то! Какая красота! Блин, як тут прыгожа, сябры. За один год больш за 2 мільёны беларусаў адправіліся падарожнічаць па сваёй краіне. Гэта рэкорд, нічога падобнага не было раней. Але чаму людзі масава выбіраюць не замежжа, а беларускія замкі, пушчы і невядомыя мястэчкі? Не толькі таму, што за мяжу трапіць ультраскладана. І сапраўды, любіць сваю краіну трохі падобна да таго, як пакінуць родны дом. Спачатку хочацца разарваць доўгую лінію і адмовіцца ад усяго звыклага. Хочацца нечага новенькага. Патрэбен час і розны вопыт, каб разабрацца ва ўсіх нітках і сувязях. І ўрэшце рэшт зразумець, што і ў сваёй краіне можа быць прыгожа і цікава, што тут я ў сябе. Некаторыя пачынаюць разумець гэта на іншым канцы зямлі і шукаюць беларускае нават на Бали. Можно уехать из Беларуси, жить где-то далеко в тепле на Бали, но в Беларуси себя увезти невозможно. Вот мы по вечерам, практически каждый вечер едим сало с борщом, ходим в драники, чтобы кушать драники. Это такое заведение, которое открыли такие же белорусы, которые не могут также жить без драников. А на неделе вот ходим в баню. Интересное человек, конечно, существо, всегда создает вокруг себя тот комфорт, к которому привык ранее. І не паспрачаешся. Душу цягне дадому. Тое ж адбываецца і ўнутры самой Беларусі. Спачатку беларусы масава ўцякалі з вёсак у гарады, а зараз пачынаюць вяртацца туды, адкуль выйшлі, у прыроду. За год толькі арганізавана, то бок у складзе экскурсій па краіне падарожнічалі 2 мільёны 200 тысяч чалавек. Сёння ўнутраны турызм у Беларусі гэта перадусім кароткія паездкі на адзін дзень. Каб вы разумелі лічбу, 2 мільёны 200 тысяч чалавек гэта амаль утрая больш беларусаў, чым іх колькасць, якая выязджае за мяжу. Адначасова расце цікавасць да адпачынку на прыродзе. Амаль 500 000 чалавек наведвалі аграсядзібы, і пераважна большасць з іх беларусы. Яшчэ раз, ніякія не расейцы, як часам кажуць, маўляў, у беларусаў грошай няма на такое. Не, менавіта беларусы. Гэта 95% кліентаў беларускіх аграсядзібаў. Праз падарожжа беларусы ўсё часцей адкрываюць сваю краіну. Прычына тут розная. Вельмі складана стала атрымліваць візу на захад, і такія паездкі вельмі дарагія. Няма чыгуначных злучэнняў ані авіяпералётаў. Гэта наступства сілавой пасадкі самалётаў Ryanair з Раманам Пратасевічам на борце і пачатку расійскай агрэсіі супраць Украіны, якую Лукашенко падтрымаў. Але не толькі таму. Беларусы перамагаюць комплекс непаўнавартасці, пачуццё, што ўсё прыгожае паўсюль, але толькі не тут, дзе мы жывем. А калі бачаць, якая іх краіна, то адпадае сківіца. Гэта крэйдавы кар'ер пад Крычавам. У Беларусі такіх 8. Людзі адкрываюць, што дома цудоўна, абсалютна унікальная прырода і мноства варыянтаў для файных паходаў і экскурсій. І ўсё гэта ў межах дасяжнасці. Беларусь гэта не толькі буйныя турыстычныя гарады, такія як Менск, Горадня ці Нясвійскі замак і Мірскі замак. Гэта не толькі Белавежская пушча і Браслаўскія азёры. Тут ёсць шмат іншых схаваных скарбаў, якія чакаюць свайго адкрыцця або ўжо ў працэсе. Беларусь адна з найбольш урбанізаваных краін Еўропы. Каля 80% жывуць у гарадах. Таму не дзіўна, што, стаміўшыся ад гарадской мітусні, усё больш людзей спяшаюцца на прыроду, перазагрузіцца і зарадзіцца бадзёрасцю. І адно з найлепшых месцаў для гэтага дарагое беларускаму сэрцу балота. Толькі сёння слова балота гучыць высакародна.
I'm getting old and I need something to rely on. Ельня – гэта вялізнае балота на поўначы Беларусі. Беларускія Бермуды, якім амаль 13 тысяч гадоў. Хто б 20 год таму мог уявіць, што беларусы будуць масава хадзіць на балота як турысты. А гэты від адпачынку б'е рэкорды папулярнасці. Можа быць нават 1000 чалавек за выходныя. На тэрыторыі памерам з Менска ляжыць гіганцкі тарфяны пласт, шчыльна пакрыты мохам з журавінамі і верасам. На 25 тысячах гектарах некранутай прыроды 118 азёраў. Вялікі імпульс для развіцця ўнутраных падарожжаў зрабілі сацсеткі. Беларусы проста масава посцяць відосікі, рэцэнзіі, парады, куды паехаць, што паглядзець. Гэта набірае десятки и сотни тысяч проглядов. Мы снова уехали в Браслав и проснулись вот с таким видом на ферме. Да-да, вы не ослышались, на ферме. Бегали с овечками по полю, плавали в озере, парились в бане, отмокали в джакузи, ходили в деревню и встречали самые красивые рассветы и закаты. Круто, што развіваюць тренд унутранага турызму самі беларусы, не чакаючы, пакуль гэта зробіць за іх дзяржава. Гэта пашпарт вандроўніка па Беларусі. Ідэя гэтага пашпарта. Падчас вандроўкі збіраюць успаміны, ставяць пячаткі на аб'ектах. У ім сабраны 65 унікальных лакацый. Замкі, храмы, сядзібы і прыродныя цуды з усіх рэгіёнаў краіны. Наведаў месца, атрымаў пячатку ці налепку, а кожная пячатка – гэта крок у тваёй асабістай гісторыі вандровак. Дарэчы, той, хто збярэ 50 пячатак, атрымае падарунак ад аўтараў праекту. Прыдумаў яго малады беларус Яўген Сілін. Нехта абураўся, што пашпарт толькі на беларускай мове. Яўген адказвае, што тренд на беларускамоўныя праекты відавочна. Людзям хочацца унікальнасці, самабытнасці, адчування незалежнасці і аўтэнтычнасці роднай краіны. Крыжаў гальшаны, Браслаў ружаны будуць чакаць. Трэба пачаць. За першыя 2,5 месяцы прадалі больш за 4000 такіх пашпартоў. Дарэчы, гэта не адзіная гісторыя з пашпартамі для вандроўнікаў у Беларусі. Ой, смотрите. Вот штучка. Что вы делаете? Несите свои паспорта, девки. Скажите. Ужо некалькі год у Навіботскай пушчы дзейнічае пешаходны маршрут «Дарога цішыні». Яна стваралася па ўзоры славутага еўрапейскага шляху для пілігрымаў Каміно де Сантьяго. Ідэя з пашпартамі ўзятая адтуль. Пячаткі на розных пунктах дарогі. Трэба сабраць усе, каб лічыць шлях завершаным. Дарога цішыні пачынаецца ў Івянцы і мае два шляхі: паўночны, ён такі больш прыродны, праз лясы, пагоркі, палі, і паўднёвы. Там больш вёсак, святыняў, палацаў і іншых цікавых аб'ектаў. Працягласць кожнага па 40 кіламетраў, то бок разам 80. Вот вышли к реке. Па ўсім маршруце, а гэта Валожынскі, Стаўпецкі і Койданаўскі раёны, ёсць інфармацыйныя стэнды, якія знаёмяць з гісторыяй і рознымі славутасцямі вёсак, з жывёламі, раслінамі. Увесь маршрут прамаркіраваны указальнікамі, QR-кодамі. Цішыня ў сучасным свеце робіцца дэфіцытным таварам. Таму яе ўдала прадаюць. І Беларусь не выключэнне. У згаданай ужо Навіботскай пушчы працуе цэлая фабрыка цішыні. Гэта комплекс для тых, хто ўцякае ад гарадскога згелку і шукае спакою. Людзі там займаюцца ёгай, медытацыяй, адпачываюць у японскім онсеце або проста перазагружаюцца паміж чайнымі цырымоніямі і майстар-клясамі па каліграфіі. Падобных турыстычных аб'ектаў усё больш і больш. Зразумела, што гэта прыватныя і камерцыйныя установы. Дзяржава не мае да іх ніякага дачынення. Яна змагаецца з праблемамі зусім іншага характару. Знаете, если, грубо скажу, в гостиницах будут по стенкам ползать тараканы и под кроватями, то никакие туристы сюда не поедут. З кожным годам усё больш папулярнымі становяцца велападарожжы па краіне. З'яўляюцца новыя маршруты ўздоўж Нёмана, Аўгустоўскага канала, Нарачанскага краю і Белавецкай пушчы.
Для многіх беларусаў ровар стаў спосабам убачыць тыя мясціны, міма якіх яны раней проста прыязджалі на аўтамабілі. Ну які ж кайф ехаць вось па такой веладарожцы. Гэта канал Bike Travel Беларусь. Там шмат карысных відосаў і не забывайце падпісвацца на наш канал. Пастаўце падабайку, напішыце каментар, якое ваше улюбёнае месца ў Беларусі і чаму. Вось такі, сябры, цудоўны від тут адчыняецца. Гляньце, які высокі бераг. Веласцяжыны ў Беларусі не абмежаваны, і гэта не проста круціць педалі. Гэта спазнаванне гісторыі і культуры Беларусі. Напрыклад, ёсць велашлях ад Акінчыц, радзімая Куба-Коласа, па іншых коласаўскіх мясцінах. Там паўсюль працуюць музеі. Так людзі адкрываюць сваю гісторыю лепш, чым на уроках у школе. Менавіта тут, у Смольні, Якуб Колас упершыню сустрэўся з Янкам Купалам. Далей можна ехаць уздоўж Нёмана, наведаць былую сядзібу вучонага фізіка Якуба Наркевіча Йоткі і даехаць ажно да Радзівілаўскага Нясвіжа. Адкрываць Беларусь варта і праз ежу, неважна, ці на аўтобусе, ці на машыне, на ровары, ці нават пешкі. Мы говорим пармеджан реджана 2 года, вау. Чеддер год, выдержанный сыр год, вау. Все сразу же там браво, бис, сыр, конечно, это же принадлежность. У нас был свой сыр, который выдерживали до 2 года. Розныя гатункі беларускіх сыроў адраджае сям'я Ткачовых у Глыбоцкім раёне. У іх там арт-сядзіба, якую можна наведаць з гастранамічным візітам. А ўсяго 15 кіламетраў ад Мірскага замку можна трапіць у сапраўдную экзотыку. Крупно их выращивают в африканских странах, делают отбивные стейки из них. У нас получается сейчас в реальном времени подача панини. Панини, это получается котлета внутри улиточная. Гэта слімачная ферма сям'і Радковых. За іх плячыма 12 гадоў вопыту вырошчвання слімакоў у Беларусі і ўласнай вытворчасці па аўтарскіх рэцэптах. У Беларусі дзейнічае каля 250 музеяў. Калі вы хочаце выбраць, куды паехаць, паспрабуйце праект «Музей Беларусі», платформу museums.by. Вось музей беларускай маляванкі ў Заслаўі. Першы і адзін у Беларусі музей прысвечаны роспісу маляваных дываноў. Ганаровае месца ў залах пастаяннай экспазіцыі займаюць арыгінальныя дываны Язэпа Драздовіча і Елены Кіш. Дык вось на сайце Museums.by можна паглядзець віртуальны тур па музеі Беларусі, каб запланаваць візіт жыўцом. Штомесяц партал наведвае 16 000 чалавек. 83% беларусы, але музеі раскручваюць усе, каму не лянота, у соцсетках. Это самый необычный музей Беларуси, о котором многие даже не знают. Под Щучиным, глубоко под землей, находится настоящий секретный объект времен Холодной войны. Расказваюць не толькі пра месцы, але і пра цікавых людзей, якія ствараюць гэтые шикованные места. Самая неординарная из всех существующих в Беларуси художественных галерей находится в бывшем дурдоме в городе Жодишки. Владеет этим прекрасным местом и живет здесь со своей трехлапой собакой Карой мужчина по имени Дмитрий. Это уже ланцуговая реакция. Люди едут у вандроўку, фоткаются, выкладаюць гэта ў Инстаграм, а пасля іншыя ў шоку. Это увогуле ў Беларуси не может быть. Вот як тут. Самый необычный костел Беларуси с пещерами внутри. Туда можно зайти и увидеть искусно воссозданные сцены из Библии, окруженные цветами и сталактитами. Но погруженные в полумрак пещеры не единственное, что достойно внимания в этом храме. Несмотря на то, что это католический костел, на башнях можно увидеть звезды Давида. Есть даследаванні, якія паказваюць, што наш мозг выпрацоўвае найбольш дафаміна не падчас самой паездкі, а падчас чакання і планавання. Калі мы уяўляем, якой яна будзе, даведваемся пра гісторыю пэўнага месца і складаем спісы страў, якія мы будзем спрабаваць. Дык чаго вы чакаеце?